Яна духовная дачка дзівеўскага старца. Сваёй радасцю яе зваў Серафім, начальніцай сясцёр, спадарыняй. Як паспрачацца магла яна тады з празорліўцам святым? Пакорная, маўклівая, служэнне Богу несла і сёстрам дарагім. За свой нядоўгі век так полюбілася яна царыцаю нябеснай, што галубіцай паляцела ў лепшы свет. Да жаніха на баль, нявеста дзіўная Хрыстова, і Серафім на небе зяе разам з ёй, як зорачка. Там моліцца за нас перад прастолам і славіць Троіцу з дачкой духоўнай, з радасцю сваёй. Да юнай матушкі дзівеўскай па ацаленне на ножкі хворыя ідуць з усіх бакоў, бо даў Христос Господь сваёй абраніцы Алене быць нам памочніцай, і цёплы лік яе іскрыцца з абразкоў.